Другая рэч, напэўна, каб гэта былі кнігі кананічныя і некананічныя. І тут я, дазвольце, і папрашу вас прабачэння і сваю памылку спрабую адну выправіць, таму што ў мінулым відэа, калі я казаў пра канон, сам не ведаю, як так выйшла, карацей, я і сам заблытаўся, гаворачы, што Септуагінта, пераклад 70, што ён няпоўны. Якраз такі не. Мы, як католікі, прымаем якраз такі Септуагінту. Вось гэта старажытны пераклад на грэцкую мову. Ён большы, чым такі афіцыйны, скажам так, пераклад габрэйскі, афіцыйныя тэксты габрэйскія. Гэта значыць, што Септуагінта мае кананічныя і некананічныя кнігі. Я трошку не так там сказаў, разумею, чаму я заблытаўся, таму што ў старажытным касцёле на пачатку з дыстансам ставіліся да гэтага перакладу грэцкага, да Септуагінты, і таксама там многія айцы касцёла яго не ўспрымалі. І плюс яшчэ, што Септуагінта яна даволі доўга ўзнікала на працягу доўгіх гадоў, таму дае па-рознаму і адносіліся, таму што такі твор даволі жывы быў і даволі такі расцяглы ў працэсе паўстання.